Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Расплюшчвайце вочки, каб нічога не прапусціць. Так, і з чаго пачнём, сябры? А вось падумай, Кася, ты ўжо гэту тэму крышку закранула. Пра вітанне? Ды не, пра гэта мы ўжо размаўлялі. А пра што тады, Лесік? Ну як жа? Кася сказала, што неабходна расплюшчыць вочки, таму і размаўляць будзем пра вочки. Вось яно што. Толькі што такога новага і цікавага можна расказаць пра вочки. І я не ведаю. Што, дзякуючы ім мы бачым? Гэта я і сама ведаю. І ўсе нашы гледачы таксама. А вось і не. Вось вы, дзяўчынкі, можаце сабе ўявіць, што колер вачэй адказвае за характар чалавека? Прызнаюся, зацікавіў. Расказвай. Напрыклад, блакітныя вочки. Людзі з такімі вочкамі часцей за ўсё эмацыянальныя, а таксама вельмі справядлівыя і заўсёды адстойваюць сваю думку. І таксама яны шмат мараць. Блакітнавокія людзі вялікія летуценнікі. А пра зялёныя вочки ты што ведаеш? Людзі з такім колерам вачэй таямнічыя, энергічныя і амбіцыёзныя, але месцамі скрытныя. Гэта падобна на праўду. Я ўвогуле чула, што зялёны колер вачэй самы рэдкі. Кася, ты што, таксама пачынаючы вучоны? Вось не ведаю, вучоны Кася ці не, але факт праўдзівы. Толькі 2% насельніцтва нашай зямлі маюць зялёны колер вачэй. Але такія вочки вельмі прыгожыя. Згодны з табой. Раскажу вам яшчэ тады пра карыя вочы. Людзі з такімі вачыма вельмі актыўныя і часцей за ўсё яшчэ і лідары ў калектыве. А пра серыя вочки раскажаш? Безумоўна, Дарынка. Серыя вочки часцей за ўсё у мудрых і спакойных людзей. Ой, пачакайце, сябры, я тут ажно задумалася. Пра што задумалася? Раскажы. Гэта атрымліваецца, што можна паглядзець на колер вачэй чалавека і адразу зразумець, які ён. Вельмі зручна атрымліваецца. Спяшаюся вас засмуціць, дзяўчынкі, але не. Ну чаму гэта? Ты ж нам сам расказваў. Характар чалавека залежыць не толькі ад колеру вачэй. Усе мы розныя, і вочки ў нас розныя. Існуюць колеры, напрыклад, зялёна-шэрыя ці блакітна-зялёныя. Як тады зразумець? А вось пра гэта я не падумала, Лесік. Але ведаеце што, сябры? Што? Што? Вочки ў нас розныя, але зараз мы будзем імі выконваць адну агульную справу. Ты гэта пра што? Гэта я прапаную паглядзець цікавы мульцік. Я згодна. Давайте глядзець. Кася, мне здаецца, што ты вельмі хацела даведацца пра штосьці цікавае. Так, і зараз хачу. І наши гледачы таксама. Тады давайте разам падзелімся з імі незвычайнымі фактамі пра птушак ці жывёл. А ты ўжо вырашыла пра каго? Вырашыла. Сябры, а вы уладкоўвайцеся зручней, бо зараз вас чакае шмат цікавага. Лесік, а ты баішся ваўкоў? Баюся, а што? Дзесьці побач воўк? Да не, я просто заўважыла, што іх усе баяцца. І гэта правільна. Воўк-драпежнік, ён палюе на розных жывёл. Гэта я ведаю, але я ўвогуле не магу зразумець. Ваўкоў усе баяцца, але ў іх такія прыгожыя ваўчаняты. Цікавую тэму ты закранула, Кася. Вось я шмат чаго ведаю пра ваўчанят. Напрыклад, што? Па-першае тое, што ваўчаняты нараджаюцца сляпымі і глухімі, як і многія жывёлы. І ў першыя тыдні жыцця яны цалкам залежаць ад маці. Але тут жа хочацца і адзначыць, што ваўчаняты хутка растуць. Ужо праз некалькі тыдняў яны пачынаюць даследаваць наваколле, а да 6 месяцаў дасягаюць амаль дарослага памеру. А таксама, Кася, за ваўчанятамі даглядае ўся зграя. Старэйшыя браты і сёстры дапамагаюць карміць, ахоўваць і вучыць малых. Але ўсе такія ваўчаняты, гэта хоць і ваўкі, але
маленькія. Менавіта таму ім вельмі падабаецца гуляць. Але не ў простыя гульні, а ў сапраўднае паляванне. Гэтыя маленькія жывёлы і ўвогуле любяць бегаць, скакаць, куляцца, вывучаць розныя прадметы, што знаходзяцца вакол. А яшчэ, Лесік, я ведаю, што ваўчаняты вельмі дапытлівыя. Так, Кася, гэта характэрна для многіх малых. Ведаю, але вельмі цікава назіраць за тым, як ваўчаняты даследуюць наваколле. Але адзначым, што гэта не толькі гульня. Такім чынам ваўчаняты вучацца і развіваюцца. Лесік, ведаеш, што ваўчаняты таксама вельмі хутка бегаюць? Так, такім чынам яны трэніруюць цягавітасць. Яны таксама часта бегаюць на няроўнай мясцовасці, што развівае іх пачуццё раўнавагі і спрыт. А яшчэ, Кася, я ведаю, што ваўкі не толькі вельмі хутка бегаюць, а і вельмі далёка. Яны могуць праходзіць нават у маленькім узросце вялікія адлегласці. Ці ведаеш, навошта гэта? Ведаю. Такім чынам ваўчаняты вучацца арыентавацца ў прасторы. А яшчэ яны добра скачуць. Так, ваўчаняты нават умеюць скакаць адзін на аднаго. Яны вучацца такім чынам пераадольваць выпрабаванні падчас палявання. Калі ваўчаняты будуць адпачываць, я дакладна не ведаю. Але пра нас сказаць магу. А мы калі? Мы зараз адпачнём, калі пачнём глядзець мульцік. А навошта чакаць? Давайце глядзець! Сябры, а вы любіце паркі атракцыёнаў? Я вельмі люблю на каруселі катацца. І я таксама люблю, але мару пакатацца на коле агляду. Нішто сабе ў цябе мара. Я яго, напрыклад, вельмі баюся. Але яно мяне зачароўвае. Я часам думаю, як можна было прыдумаць такі цікавы механізм. А я вам раскажу. Вельмі уважліва слухаем. Вось вы, дзяўчынкі, любіце веласіпеды? Вельмі люблю. І я таксама. А вось вынаходнік кола агляду таксама любіў. Ён заўважыў, што людзям вельмі падабаюцца веласіпеды і таму вырашыў стварыць вялікае кола, на якім таксама можна катацца. Вось гэта ён прыдумаў. А хто ўвогуле вынаходнік кола агляду? Імя ў яго доўгае, але слухайце, Джордж Вашынгтон Гейл Феррес-малодшы. О, імя і сапраўды цяжкае, але вынаходніцтва цікавае. Людзям таксама спадабалася. Вынаходнік прадставіў сваё кола на сусветнай выставе, і там яно ўсім вельмі спадабалася. Мне здаецца, што такую канструкцыю вельмі складана пабудаваць. Вельмі, Кася, не толькі складана, але і вельмі дорага. Але вынаходнік Феррес змог гэта зрабіць. Задумка цікавая. Але ў мяне пытанне. Якое? А якая вышыня у самага вялікага кола агляду і дзе яно знаходзіцца? Вышыня самага высокага кола агляду складае 250 метраў, а знаходзіцца яно ў Дубаі і мае назву Вока Дубая. Вы толькі уявіце, колькі ўсяго з такой вышыні можна ўбачыць. А я вам прапаную таксама штосьці цікавае ўбачыць. Ты гэта пра што? Вядома ж, пра цікавы мульцік. Мы згодныя. Увага на экран! Цікавы быў мульцік. А ваш дзень, сябры, няхай таксама пройдзе вельмі цікава. Мы развітваемся, але хутка сустрэнемся зноў. А калі дакладна ўсе памятаюць? Як заўсёды зранку У нашым добрараді!